Травень Анатолия Иверса. Анатолій Іверс Іван Дорофеєвич Місько. Як назвала яго Данута Яновна, апошні заходні беларускі паэт. Шчаслівая, што ў маім жыцці быў гэты чалавек. А пазнаёміла нас з ім Данута Яновна. Было гэта зімою у студзені 1997 года, у мінулым стагоддзі. Іван Дорофеевич падпісвае мне кнігу. Іван Дорофеевич гаворыць пра штосьці ўзрушана, усхвалявана. Данута Яновна наўзаем падпісвае яму выданні пра Максіма Богдановича, а Іван Дорофеевич падпісвае ёй кнігу. А гэта сябрына у ягонай хаце, побач жонка Ніна і ягоная ўнучачка. Ужо тады Іван Дорофеевич запрасіў нас на свой юбілей, круглая дата. У траўні спаўнялася яму 85 гадоў. І гэты юбілей адбыўся. Мы прыехалі туды. Спачатку святкаванне адбывалася ў клубе, у ягоных родных Чамярах. А пасля сябрына, гасцёўня у хаце Івана Дорофеевича. Вось гэты калектыўны здымак, не надта удалы, але шчасце, што ён захаваўся. Калі мы ад'язджалі, Іван Дорофеевич выйшаў праводзіць. Вось ён стаіць каля весніцы ў сваёй хаты. І Данута Яновна сказала: «Зрабі здымак». Мяркую, што гэта быў адзін з апошніх здымкаў нашага паэта. Віншаванне. Побач за мною стаіць Іван Петрович Чыгрын, аднавяскоўца Івана Дорофеевича, які прыязджаў і ад Саюза пісьменнікаў віншаваў юбіляра. Іван Дорофеевич быў вельмі ўсцешаны кожнаму слову, напісанаму пра яго. І, падпісваючы мне кнігу «Травень», напісаў удзячнасць, выказаў удзячнасць за рэцэнзію на прыдарожныя сосны. Чаму для яго было так важна слова пра яго паэзію? Мяркую таму, што паэт не тое што гады, а дзесяцігоддзі прабыў у немаце. Напрыканцы жыцця выйшла некалькі ягоных кнігаў. А вось гэтая трылогія, так яе можна назваць, выдадзеная пасля сыходу Івана Дорофеевича Сергеем Чыгрыном, які дбайна клапоціцца пра нашы духоўныя скарбы. Сёння ізноў травень. Сёння ізноў згадваем Івана Дорофеевича, ягоны травень.